Усім вітанкі, вы слухаеце падкаст «Атожылкі няскоранай дубровы» ад асветніцкага парталу «Будзьма.орг». Гэта серыя размоў з беларускімі музыкамі і творцамі, якія апынуліся па-за мяжой. Мы будзем гутарыць пра тое, як музыка дапамагае нам перасэнсоўваць знаходжанне ў выгнанні і нявызначанасці, і пра тое, якія выклікі гэта перад намі ставіць, і якія магчымасці ствараюцца ў сітуацыі разрываных сувязяў, небяспечнасці, непрыняцця і цэнзуры. Мы вырашылі назваць падкаст «Атожылкі няскоранай дубровы». Гэта цытата з твора беларускага пісьменніка Хведара Жычкі, і згодны, што назва трошкі дзіўная, але вобраз, які стаіць па-за гэтай назвай, нам вельмі падабаецца. І ён увасабляе такі вобраз маладых парасткаў, якія прарастаюць недзе далей па-за межамі няскоранай Беларусі. Ну і, канешне, атожылкі трошкі рыфмуюцца з асілкамі, што таксама надае дадатковых сэнсаў. І хто такія мы ў гэтым падкасце? Гэта радыёэнтузіасты Павел Кірпікаў, гэта я, і мой калега Александр Карнійчук. Гэта я. І ў першым эпізодзе мы сустракаемся з музыкам і літаратарам, фронтменам гурта «Сіндром самазванца» Уладзем Лянкевічам. Летам 23-го года Уладзь пераехаў з Беларусі ў Варшаву, дзе разам са сваім паплечнікам па гурце Ромам Жарабцовым наладжвае музычны побыт і сувязі. Адначасова з гэтым у Уладзе актывізаваўся сумесны з музыкамі гурта «Релікт» праект «Філаматы». З дэбютнай прэзентацыяй праекту яны выступілі на паэтычным фестывале «Вершы на асфальце» ў Вільні ў сярэдзіне лютага 24-го года, які ладзіўся пры падтрымцы Гёте-інстытут in Exile. Пасля прэзентацыі мы і сустрэліся з Уладзем, каб пагутарыць пра гэтыя праекты, а таксама змены ў творчасці, якія выклікае эміграцыя, свабоду незалежных музыкаў і адвечны шлях беларускай культуры. Гэта была невялічкая інтра пра падкаст, а зараз прапаную перайсці да размовы. Ты, Уладзь, з паэтычнай тусоўкі, можна сказаць, да музыкі прыйшоў, ці не? Ну, гэта складанае пытанне, хто адкуль прыйшоў, я ўсё жыццё з дзяцінства слухаю музыку, у мяне тата меламан, я засынаў пад Pink Floyd, Dark Side of the Moon, гэта была моя калыханка, пакуль да канца не даслухаю, не засну. Таму музыка і рок-н-рол увогуле гэта то, што мяне суправаджала з дзяцінства. І паралельна, натуральна, для мяне яшчэ з сям'і беларуская культура як такая ў іншых формах таксама была вельмі важная і неяк культывавалася, у тым ліку літаратура, натуральна. А ведаеце, все гэтыя стэрэатыповыя з аднаго боку рэчы, маўляў, дзе беларускую мову можна было ў Менску пачуць. Ну, мой час яшчэ ў школах тое сёе было, я вучыўся ў беларускамоўным класе, але натуральна, што беларуская мова на ёй што можна? Вершы пісаць. Яно само сабой просіцца, і натуральна, я недзе з гэтага і выйшаў, з памежжа вось гэтага рок-н-рольнага мінулага майго бацькі, якое на мяне паўплывала, і всёй такой беларускай культуры, якая таксама была не чужая. І натуральна, што літаратура як такі моцны складнік гэтага, таму для мяне гэта заўсёды было актуальна і ішло неяк побач. А якія твои першыя былі публічныя спробы? Недзе, я не памятаю, якія гэта былі там класы ці што, але ў прынцыпе такім раннім падлеткавым і познепадлеткавым узросце у школе я займаўся там у тэатральнай студыі, і там жа дзесьці прыйшло да галавы, все трэба іграць на гітары, трэба вучыцца, прымусіў. Ну, у бацькі была там нейкая, засталася яшчэ з ягоных студэнцкіх часоў гітара. Фанерная. Нормально, там, дарэчы, была гітарка, не Барыс дрэў, шосьці было палепшае, не калінінградская ці што. Таму што сваю электруху студэнцкую ён прадаў, калі я нарадзіўся, сапсаваў яму, значыцца, кар'еру рок-н-рольную. І я потым дакараў яго. Вот была б у тебе эта электруха, я бы зараз на ёй вучыўся, цяпер на гэтай трэба. Вось. Ну і карацей, да, я недзе не памятаю, можа, ў 14 гадоў ці калісьці, недзе ў такім узросце, мне захацелася навучыцца граць на гітары. Разам з тым, вакол всяго гэтага, ну, это былі такія канец 90-х, пачатак 2000-х, ну, хутчэй пачатак 2000-х ужо. І ясна, што вся гэтая таксама такая нацыянальная культурная павестка для мяне была актуальная. Плюс гэта ўзрост, калі ты задаеш сабе пытанні, хто ты, што ты, шукаеш, што табе цікава, і, безумоўна, нейкі вось гэты момант намацаць самога сябе ў свеце быў. І натуральна, што
Ну, мне, як і многім у той час, ну, ніхто не марыць быць, не ведаю, рабочым на заводзе, да? Ніхто не марыць быць офісным клеркам. Ну, все мараць пра нешта ў падлеткаўстве, пра нешта такое высокае, вялікае, цікавае. І натуральна, што вся гэта культурная як бы сфера мяне вабіла, і, в прынцыпе, я туды лез, спрабаваў сябе ва ўсім. Там і вершы пісаў паралельна, і потым, калі на гітары ўжо вывучыў пару акордаў, у мяне ніколі не было ідэі іграць чужое, мне гэта амаль ніколі не цікавіла. Я вывучваў 2-3 акорды, я памятаю, што першую песню я напісаў адразу, калі я яшчэ барэ не ўмеў ставіць, но я ўмеў все вось гэтыя АМ, ДМ і ЕМ, і я на іх напісаў уже першую песню, тому што, ну, я не бачу сэнсу вучыцца іграць, каб іграць чужое. Я адразу так, все трэба. І ну, і у мяне яшчэ быў там таксама аднакласнік таварыш, з якім мы папераменна напішам песню, тады яшчэ многія ўжо не ведаюць, такія тэлефоны былі там гарадскія, стацыянарныя, вот так вот у слухаўку пакладзеш яе вот так і кажаш, так, слухай, я тут песню напісаў, кладзеш яе, іграеш яму на другім канцы там са свайго зялёнага луга, слухаеш, што там зараз прыдумаў, тыпу, вот куплет ёсць, прыпева няма, там, ну, щось ідзі такое. пісаць. Да. То есть, ну, неяк так вось, і гэта было весела, і мы так увесь час такім нейкім вясёлым спаборніцтвам, хто лепшую прыкальнейшую песню напіша, неяк развіваліся і павышалі нейкі свой скіл, да. Ну і плюс я таксама займаўся такой пры школе тэатральнай студыі і паўплывала гэта таксама многа, таму што такая Людмила Леонидовна Скітовіч, которая займалася намі, она па сутнасці толькі закончыла акадэмію мастацтва, насамрэч яна была зусім маладая, і мы такія таксама падлеткі, яна нам многае адкрывала ў плане рэжысуры, тэатру і ўсяго такога. І у прынцыпе гэта было такое наше месца тусоўкі, дзе мы таксама іншыя свае хобі туды ж цягнулі там. Вучыўся на блокфлейце іграць, там же мы в спектаклях самі музыку нейкую спрабавалі пісаць. Безумоўна, все гэта было так даволі смешна і на такім пачатковым узроўні, але як нейкі імпульс стартавы дало многае, тому што типа, ну, неяк пашыраліся гарызонты і ўвогуле так верылася ў светлую будучыню. Як гэта звычайна і бывае з маладымі людзьмі. Да сучаснасці у тебя яшчэ было некалькі паспяховых праектаў, такія, якія прагучалі. Тады, калі яшчэ была, скажем так, беларуская музычная індустрыя укоренена, да, у Беларусі. Калі ты маеш на увазе там, напэўна, тое, што можна лічыць больш-менш праектам, які ўсё ж такі прагучаў і рэалізаваўся, гэта быў гурт Дон Кіхот. Ну так, гэта як бы было там 14, 16, 17 гады. Натуральна, для мяне асабіста, і я думаю, для хлопцаў таксама, хто быў у Дон Кіходзе, вось гэта была больш-менш такая сур'ёзная школа. Таму што, ну, мы як бы трохі буйнейшых пляцоўках дзесьці пайгралі і самі раслі, калі паглядзець там, ну, зразумелі, што такое пасур'ёзней да запісу ставіцца, яшчэ штосьці, і вучыліся кожны раз, і, мне здаецца, ну, карацей, я прыемна ўспамінаю тыя часы, было весела, да, класна таксама. Вось. Але у вялікай ступені гэта таксама была такая чорная дзюрка, як многія беларускія праекты, я думаю, калі музыканты зараз слухаюць, яны мяне зразумеюць. Каб мець гурт, гэта значыць, трэба знаходзіць недзе грошы, напрыклад, на працы, і траціць іх все на гурт. На гурт. Як бы, да, гэтым все і заканчваецца. Ну і калі ты так робіш 3, 4, 5 гадоў, потым пачынаеш задаваць сабе пытанні. І што? Але не гледзячы на тое, што там гісторыя Дон Кіхот скончылася, ты ўсё роўна не спыняўся, у цябе з'яўляліся новыя гурты, люты сакавік, да, і пасля сіндром самазванца, то бок што цябе прымушала, ведаючы гэты цёмны бок? Ну, відаць, ужо з нейкага моманту, калі ты занадта глыбока ўжо зайшоў у гэты лес, ты азіраешся і разумееш, што, ну, ўсё роўна туды дарожкі ўжо няма. Яна ўжо таксама зарасла, з нейкімі хмызамі ўжо затулілася, і ўсё роўна не відаць нічога. Таму трэба ўжо гнаць наперад. Шансаў, што там штосьці будзе, можа і не... Ну, як мінімум, столькі ж будзеш па часе проста вяртацца. Увязаўся ўжо ў гэта, уліп, і, у прынцыпе, не, ну, насамрэч, калі так каротка, ўсё ж такі это тое, што я люблю рабіць. Гэта самае галоўнае. Мне цікава гэтым займацца. У тым ліку, таму, што я ў нечым разняволены, насамрэч, гэтая некамерцыйнасць таго, што я раблю, яна ж і ёсць праблемай, безумоўнай.
таму што трэба неяк жыць. Але разам з тым я абсалютна вольны. Я разумею, што людзі, якія, напрыклад, маюць ужо грунтоўную аўдыторыю, якая, уласна, іх і падсілковая, напрыклад, у тым ліку для таго, каб яны развіваліся далей. Ёсць пэўны абавязак перад гэтай аўдыторыяй, і часам я разумею, крутыя, вялікія праекты. Я веру, што можа быць стома, таму што ты все ж таки пачынаеш ужо з улікам гэтай аўдыторыі ейных чаканняў штосьці рабіць. А можа быць, ты ўжо і не хочаш гэтага, а можа быць, выпадкова заляцела твая песня, якую ты жартоўным чынам пісаў, а цяпер яна твой галоўны хіт. І цяпер все чакаюць ад цябе такога, а сам па сабе ты не ведаю, джазмен, авангардыст. І унутраны канфлікт можа нейкі паўставаць, і ты можаш стамляцца, это все можа быць складанасцю нейкай. Я да гэтага не дажыў. Я не ведаю, што такое быць стомленым ад гадавога турне па свеце, што так пасадзіць здароўе, жывучы ў гатэлях, і там, я не ведаю, стаміцца ад гэтага рок-н-рольнага жыцця, ці яшчэ чагосьці такое, я не ведаю. Я ні ад каго не залежу, ніхто ад мяне не чакае нічога канкрэтнага. Таму ёсць я, мае паплечнікі, і наша фантазія. У гэтым плане, канешне, рукі развязаныя і рабі, што хочаш. І, ў прынцыпе, тая музыка, у якую мы спрабуем гуляць, напрыклад, у актуальным праекце «Сіндром самазванца», ды і ранейшыя праекты, это таксама яна і не патрабуе топавых лондонскіх студый. Зараз тэхналогіі дасягнулі таго ўзроўню, што, ў прынцыпе, все можна, Focusrite купіў, можна все запісаць. І адзін усё запісаў. Да, запісаў галоўныя вушы таго, хто зводзіць, і разуменне таго, якого гучання ты хочаш дасягнуць, і все такое. І вот, напрыклад, у «Сіндроме самазванца» Рома Жарабцоў, які гітарыст і басіст, ён мае цудоўныя вушы, ён ведае, як гэта мусіць гучаць. Я таксама вушамі, напэўна, ведаю, але ў мяне ад вуха до рукі все губляецца сігнал. А ў яго і рукі, і вушы, яны як бы сінхранізаваныя, таму можна рабіць, калі ты ведаеш, што ты хочаш пачуць. Вось атрымліваецца, што музыка для цябе і творчасць гэта такі пошук. Это такія прыгоды, я бы так сказаў. Як бы пошук, натуральна, жыццёвы пошук. А музыка гэта такая вечная прыгода. Як толькі надакучвае штосьці адно, то можна пераключыцца і шукаць нечага новага і відазмяняцца. Вось менавіта праз тое, што як бы ты незалежны ні ад чога ў гэтым плане. Ніхто ад цябе канкрэтнага нічога і не чакае. Цікава, як студыйная праца у вас праходзіць. У розных гуртоў розныя працэс напісання. Як вы там джэміце, ці нехта прыносіць нейкія задумы і іншыя іх падхопліваюць і дакручваюць. Вось як гэта праца у вас у «Сіндроме самазванца» працуе? Вось вельмі па-рознаму, насамрэч. У прынцыпе, аснова ўсё ж такі «Сіндрома самазванца» гэта я і Рома, і асноўнае сачыненне ляжыць на нас, і вельмі шмат выходзіць з нашых агульных сустрэчаў, мы сядаем з ім. І такія, мы ў гурце мяняемся, хто на басе, хто на гітары, альбо часам бас плюс сінтэзатар штосьці сачыняецца. І мы проста сядаем разам, пачынаем штосьці наігрываць, хтосьці проста прынёс загатоўку, а вось я дома іграў, у мяне быў рэфец, пакажы, а давай запаволім яго ў 2 разы, а давай скароцім, а давай нарасцім яшчэ. То есть такімі як бы Гульня такая. Такая гульня перакідвання, да. Часам бывае, ёсць некаторыя трэкі, которые збольшага сфармаваліся ў кагосьці ў галаве аднаго, і ён прыносіць там збольшага ўжо зразумела, што вось гэта будзе прыпеўчык, гэта вот куплецік, а далей мы ўжо там разам нарошчваем, робім аранжыроўку, кампазіцыю нейкую. Хаця вось альбом, які яшчэ зводзіцца у вялікай ступені, который быў запісаны ў Беларусі вясной, гэта ўжо больш, прынамсі палова, там дакладна вырасла з джэмаў агулам гуртом на 4, альбо на 3 з бубначом, калі сінтэзатаршчык спазняўся. То мы штосьці джэмілі, гэта вырастала з нейкіх такіх джэмаў часткова, таму што і канцэпцыя альбома такая, не магу яе зараз раскрываць, это будзе сюрпрыз, это павінен быць трошкі іншы «Сіндром самазванца». На тое ён і «Сіндром самазванца». Так. Вось, таму па-рознаму, але вельмі многае вырасла сапраўды, мы з Ромам нават банальна там дома проста збіраліся, проста тыкалі, брынкалі, і вось такім чынам
все это робіцца. Ну а зараз вы не ў Беларусі. Як зараз ідзе праца? Вось ці ёсць нейкія выдаленыя сесіі? Я не ведаю, як з гэтым працаваць. Ну, па-першае, сапраўды мы пакуль былі ў Беларусі, разумелі, што все так хістка стала ў гэтым свеце. Трэба лавіць час за хвост пастаянна. Таму рэальна штосьці мінімальна напрацоўвалі, ішлі, гэта запісвалі і накоплівалі, проста гэта назбірваўся і весь матэрыял. Таму рэальна зараз як бы нейкіх такіх в чыстым выглядзе на дыстанцыі мы не робім з тымі хлопцамі, якія засталіся ў Беларусі. Мы гэты матэрыял прывезлі з сабой. Там, па сутнасці, трэба дарабіць, дапісаць вакалы, нейкія сінтэзатары накласці, таму што мы все папярэдне пісалі пачкам. То бок бас, гітары, барабаны і, ў прынцыпе, сінтэзатары таксама вжывую пісаліся, але яны як-то... Мікрафоны ж не лезуць, яны ішлі дайрэкт, там можна было лажаць, потым перапісаць. Вось. А пачак пісалі просто там 3-4 дублі кожнага трэку і запісваўся гэты пачак. Зараз просто мы сядзім, уважліва праслухоўваем гэта все, адсейваем дублі лепшыя, там штосьці там мінімальна рэдагуем. То есть такая жывая штука. Ну і просто, да, перасылаемся зараз на ўзроўні, ну што, хлопцы, вось гэты дубль норм, ну і там хто калі знойдзе час, там адслухае. Праз 3 дні. Праз 3 дні, да, там, ну як бы нейкім такім чынам. Што будзе ў будучыні, невядома, таму што, ну, мы так не зазіраем, як бы ёсць з чым працаваць, пакуль што гэта робім. Вось. А там далей будзе бачна, як будзем працу будаваць. Ну, вось і цікава, да, што Сонг і Востраў Скаргаў такія, ну, вельмі насычаныя Менскам, да, як будзе мяняцца, як ты думаеш? О, цяпер пра Варшаву ўжо будзе. Не, ну, слухайце, па-першае, калі ты ў Менску пражыў столькі гадоў, ну, ты ж як, ну, ён ужо ў Венах ужо, да, там... Як у Шагала. Пагатоў, я ж яго, ну, мы жывем яшчэ в такую эпоху, ўсё ж такі лічбавую, і калі ўвогуле, ну, такой... агульная інфармацыйная прастора, она нікуды не прапала. Дастаткова быць падпісаным на Інстаграм сваіх сяброў, которые засталіся ў Беларусі, і яны перыядычна просто, не ведаю, калі ты раптам забыў штосьці, ну, разробяць фотачку, як бы ты паставіш лайк, сардэчка там трэсне, напішаш песню. Не ведаю, натуральна, што, напэўна, штосьці эмацыйна будзе трошачкі іншым, але гэта все адценні, нейкія пераасэнсаванні, ну, хто знае, якая яшчэ там драма напаткае, ці не драма, ці наадварот, я тут знайду, не ведаю, неверагоднае шчасце, там, промень сонца заўсёды надо мной будзе, там, не ведаю. Ну, як бы я не думаю, што змены месца дыслакацыі у сённяшнюю эпоху настолькі там сур'ёзна могуць... З усяго можна зрабіць мастацтва. Вот гэта мой прынцып. Просто трэба быць уважлівым і прыслухоўвацца, і назіраць. І можна з пакоя не выходзіць і напісаць альбом цудоўных песень. Таму што па вялікім рахунку мы все сваё носім з сабой, і добрае, і кепскае, і, як звычайна, ад самога сябе не ўцячэш, і страхі, і радасці. Крацей, заплюшчы вочы, паляжы ў цемры, напішаш 5 песень. Як адбыўся твой пераезд? Сабраў заплечнік і пераехаў, да. Ну, паехаў у Вільню, тут сябры, потым паехаў у Варшаву, там жонка. Ну, все, прыкладна так гэта адбылося. Вось. Не, ну, сітуацыя такая, што сапраўды, як бы, там, вагаўся там доўга, былі там нюансы, як звычайна. Ну, зрэшты, любы актыўны чалавек з нейкай, проста па жыцці сумленнай нейкай пазіцыі. Надыходзяць моманты, калі ты жывеш у цяперашняй Беларусі, калі ты, скажем так, больш сур'ёзна пачынаеш ставіць перад сабой пытанне, все ж таки, можа быць, варта крыху падалей пакуль трымацца ад гэтай тэрыторыі. Ну, зрэшты, я гэта і зрабіў. Ну і так, і праўду хацеў таксама сказаць, што па сутнасці вось мы ўдвох пераехалі, і той сіндром самазванца, які зараз набірае абароты, гэта ўжо з іншымі людзьмі. Людзі, якія дагэтуль гралі ў гурце, ўжо все, гісторыя гэтага гурта ідзе без іх. Усё, што зараз адбываецца пад брэндам гурта сіндром самазванца, за гэта адказваю я і ніхто больш. Ну, вось тады пытанне пра сіндром самазванца.
Ці плануеце вы канцэрты? Мы заўсёды плануем канцэрты. Плануем. Вось, да. Граеце вы зараз канцэрты? Ну, па сутнасці, адбыўся дэбют. То бок, вось акурат мы прыехалі, і вось гэты нюанс з нейкім пераездам заўсёды ёсць, што трэба сілы, трэба сабрацца, трэба знайсці людзей, трэба наноў падымацца на ногі. Гэтаму ўсяму спадарожнічае, як звычайна, пытанне. Інструменты, абсталяванне, таму што спачатку не все інструменты у нас былі, там прасілі ўжо людзей, там хто на машынах там па 40 гадзін стаялі, уже так прывезлі басуху, там яшчэ штосьці. І гэта все цягнецца, это не тое, што ты сёння пазваніў, заўтра табе даслалі, адпаведна ты спрабуеш дамовіцца. Бок пайшлі месяцы як мінімум для того, каб з большага штосьці там сабе перавесці, ну, нейкую аснову, з якой мы працуем чыста на ўзроўні тэхнічным. Паралельна там шукаеш нейкіх музыкаў, і зразумела, што таксама зручней, магчыма, у нечым працаваць з тымі ж беларусамі. Хаця я заўсёды быў адкрыты, і мне цікава, наадварот, у большай ступені інтэгравацца і шукаць выхады, напрыклад, там, на польскіх музыкаў. Але удалося знайсці ўсё ж такі беларусаў, якім было цікава гэтым заняцца, але ізноў жа все заняты, трэба хадзіць на працы, хтосьці ўжо там плоціць нейкія крэдыты в этой Польшчы, там падаткі душаць, все. Ну, як бы вось гэтая вся бытавуха звычайная, яна, канешне, засоўвае палкі ў колы, і трэба пераадольваць яе, але ну нешта атрымалася, і вось, ну, па сутнасці у нас адбыўся дэбютны выступ. Дзякуй кшталту такой ініцыятыве, арганізатарам канцэртаў, нейкіх такіх фэстаў у Польшчы. Вось, яны нас запрасілі. Быў канцэрт на 4 гурты, там таксама быў не польскі гурт Раут, і былі беларускія гурты, Пукст выступіў, і сербскі нож, і вось і мы сіндром самазванца, быў такі выступ, прыйшло прыстойна людзей, і гэта быў прыемны, скажем так, наш дэбют. Таму што ў Беларусі мы таксама гралі, рэальны у нас адкрыты публічны канцэрт быў адзін. І то гэта ўдалося дзякуючы таму, што то там былі дні горада, в які не трэба было ніякія гастролькі. Да, там можна было іграць. Все астатняе это было там полукватэрнікі, какие-то студыйныя адкрытыя рэпетыцыі, умоўна кажучы. Таму, у прынцыпе, мы хаця б вылезлі ў людзі, і мы былі згодныя на все, што заўгодна, а там аказалася увогуле добра, і публіка падтрымала нас, і гэта было файна. І, канешне, пасля такога адчуваеш, ну, нейк сілы рабіць гэта далей хочацца, класна, таму што сапраўды там, пакуль я быў у Беларусі, я ўжо забыў увогуле, што такое вылазіць на публіку. Ну, спецыфічная, карацей, гэта справа не выходзіць у людзі, неяк адвыкаеш ад гэтага. Это як музыку ў камп'ютар рабіць. Ну, так. Гэта таксама форма самавыражэння, і все нормально, ну, просто што гэта две розныя актыўнасці, як бы. А я, ну, в прынцыпе, люблю граць канцэрты. Я цалкам дапускаю, што ёсць людзі, якім увогуле дастаткова, ну, чыста рабіць там свае інструментальныя трэкі, заліў на Spotify, там, заляцеў в плейлісты, сидзіш, радуешься. Ну, это асобны кайф, і я яго таксама разумею, і клас, але публічныя выступы гэта таксама цікава. Вось, і пагатоў, ну, ўжо як-то выйшаў, вольным паветрам дыхнуў, ну, ўжо хочацца і на сцэну часам залезці. Так што мы прыйшлі больш-менш нейкую баявую форму, і, да, гатовыя зараз, в прынцыпе. Таму, калі букеры слухаюць тут, букайце. Да, букайце. На бэндкэмпе паслухайце і букайце. Раскажы пра свой новы праект «Філаматы», што гэта такое і як ён з'явіўся. Ну, все пачалося з таго, што піша мне Алесь Демідзенка, бубнач, і ён жа, не ведаю, рухавік гурта «Рэлікт». Уладзь, кажа, ты ж паэт, напиши тэксты. Я кажу, так, что такое? Кажа, трэба гурт «Філаматы» будзе называцца. Ты ж маеш адукацыю філалагічную, ты ж знаеш, хто такія філаматы. Табе не трэба тлумачыць. Вось, трэба такі праект, і трэба тэксты для яго. Я кажу, так, а што ты хочаш, каб я просто напісаў вам тэкст? І кажа, не, будзеш таксама в гурце іграць. Ну, я не жартую, это сапраўды ён як бы пазваніў, кажа, такі, тыпу, вось ідэя такая.
Я спачатку не до конца зразумеў, пра што гаворка, таму што філаматы гэта з'ява якраз актуальна. Мы тут у Вільні, Віленскі універсітэт, гэта таемнае таварыства было, якое потым разрасталася менш таемным таварыствам Філарэты. Гэта была такая крутая культавая движуха студэнцкая ў Вільні. Скажем так, маладыя людзі былі настолькі актыўныя, што потым ад царскіх уладаў атрымалі па галаве. Скажем, гучыць знаёма. І таму, да, гэта быў, по-моему, 21 год. Все гэтыя кантэксты былі зразумелыя, паралелі праводзіліся вось па шчочку пальца. Я не разумеў до конца, што ён хоча. Ён хоча, можа быць, прама рэканструяваць штосьці, напісаць у стылі філамату іхнюю як бы гісторыю падрабязную в паэтычнай форме і зрабіць рок-оперу філамат суперстар, там, я не ведаю. Ну, і в такім выглядзе гэта мяне не зусім цікавіла, таму што нейкімі чыстымі гістарычнымі рэканструкцыямі, ну, гэта не мой профіль, і гэта альбо патрабуе вельмі вялікага нейкага такога маштабу, прама грунтоўнага гістарычнага кіно, там, да. Таму я просто пахчаў сам для сябе цікавіцца, хадзіць, думаць пра гэтую тэму, чытаць іхнія біяграфіі, перапіскі, лісты. Ну, хто не ведае, там, напрыклад, з тых, каго любы чалавек можа знаць, там, можа, у школе памятаю, там, Ян Чачот быў філаматам, Адам Міцкевіч быў філаматам, Тамаш Зан быў філаматам, Ігнат Дамейка, который стаў нацыянальным героем Чылі, быў філаматам. Вось, гэта рэальна гурт вельмі таленавітых людзей, якія потым, нягледзячы на тое, што атрымалі праблемы па жыцці, і некаторыя сапраўды страцілі здароўе і былі там сасланыя хто ў Сібір, хтосьці змог уцячы проста і жыў всё жыццё ў выгнанні ў замежжы, хтосьці адседзеў нейкія тэрміны, змог вярнуцца дадому. Нягледзячы на гэта, многія з іх у выніку ўсё роўна пакінулі вялікі след гісторыі і культуры розных народаў, і важны не толькі для нас, але там і для літоўцаў і палякаў, але і не толькі, таксама ў замежжы. То бок, в прынцыпе, было цікава проста яшчэ лішні раз як бы пра ўсё гэта падумаць, паглядзець, як складаліся лёсы, і нейкім чынам гэта ўва мне ўсё выспела, і напісаўся такі невялікі цыкл проста тэкстаў. Пісаліся яны сапраўды, вось як яно ішло, вот як клалася на паперу. Ну, я прысылаю Демідзенку, кажу, ну, не ведаю, калі ты хочаш больш нейкае рэгулярнае і звыклае тэкставае выказванне, там, куплет-прыпеў, у мяне яго для цябе няма. Вось што ёсць, ён кажа, нармальна, зробім з гэтым. Ну і ўсё, потым мы пачалі рэпетаваць, сустракацца, і сапраўды гэта было цікава, таму што трое музыкаў з гурта «Релікт», вось, сыграныя ўжо, так, сыграныя са сваімі як бы фішкамі, якія разумеюць адзін аднога, з пэўным сваім стылем ігры і падачы. І я такі як бы чорцік з табакеркі тут прыскокваю з нейкімі сваімі штукамі, але мы пастанавілі, што будзем таксама прымяраць незвыклыя ролі. Ну, напрыклад, да, Алесь спявае з-за барабанаў, і сачынялі мы матэрыял, пачалі сачыняць, і, в прынцыпе, кожны патрошку прыўносіў штосьці такое. Бярэцца в аснову там нейкі рыф, мы яго распрацоўваем, у кагосьці нейкія ідэі, куды далей ісці, глядзім, як тэкст можна пакласці, як яго можна распець, як гэтая частка тэксту ідзе і так далей. І нешта мы такое парабілі, і зрабілі так 1,5 трекі, а потым 21 год пачаў, так скажам, капрызнічаць. Ну, у кожнага свае асаблівасці, і сямейныя, і несямейныя, і, в прынцыпе, кожны вырашаў там, што яму далей рабіць. І неяк это все падзаглухла, таму што хтосьці паехаў ужо за мяжу, хтосьці не паехаў, хтосьці заставаўся ў Беларусі. Ну і, так бы мовіць, гэта все засталося падвешаным. А тут якраз вось я ў жніўні перабраўся ў Варшаву, і літаральна нейкім чынам, я яшчэ нікому ўвогуле не сказаў, што я ў Варшаве, нейкім чынам Демідзенка дазнаўся, піша мне, так ты ж у Варшаве. Я кажу, ну, подловіў. Кажа, ну, дык давай рабіць. Ну, у нас же там ўжо намёкі былі. Ну, і сэнс у тым, што мы як бы адну дэмку тады запісалі, так, чыста для сябе. І реально перыядычна, натыкаючыся на яе, ну, ставіў сабе ў вушы паслухаць. Прикольна. Як бы гэта і не тое, што я рабіў нейкіх іншых праектах, і гэта і не рэлікт, ну, нейкая такая штосьці, вось, некалькі розных творчых падыходаў, яны даюць нешта
нешта трэцяе, і гэта было прикольна, таму я, в прынцыпе, я только прыехаў. Сіндром самазванца яшчэ на ногі не становіцца, нічого не зразумела, перспектывы неясныя. Поэтому я на все пагаджаўся. Мне хто не скажа, давай што-небудзь рабіць. Я адразу так, давай паспрабуем. А яны кажуць, а мы ўжо тут трохі сабе кропку зрабілі. У іх было месца для рэпетыцый. Я, конечно, хацеў туды прысмактацца з сіндромом самазванца, там уже все распісалі. Вось, но прынамсі з гэтым праектам «Філаматы» можна было хаця бы хадзіць і граць, хоць рукі размінаць і галаву, сачыняць штосьці новае. І вось мы, па сутнасці, увосень, па магчымасці, вось дапісвалі гэту, сачынялі гэтую праграму на тыя тэксты, которые я тады напісаў у 21 годзе. І вось вынікам гэтага стала такая жывая прэзентацыя. І насамрэч, дзякуй вялікі фестывалю Інстытуту Гёте, которые нам паставілі па сутнасці дэдлайн. Таму што без дэдлайна все бы это цягнулася яшчэ невядома як. Бо Рэлікт паралельна свае рэчы рабілі, там у іх свае выступы, мы, адпаведна, з сіндромом самазванца таксама як бы уставалі з кален. Але калі ёсць дэдлайн, то ты такі, жывы выступ, трэба ж падрыхтавацца, ты не можаш нешта вцюхаць людзям абы што. Трэба падрыхтавацца. Мы як бы вот все сачынілі, дасачынілі, дарабілі, і вот зараз думаем, што працягваць, як гэта, які ў гэтага ўсё працяг. Но як выглядаюць як перасабраныя тэксты, што ты вось у гэта уклаў? У гэтую гісторыю. Па сутнасці, гэта такія... Я расказваю і не пра цяпер да канца, і не пра мінулае. Я як бы пазачасавыя гісторыі. Гэта рэчы, якія могуць быць... Гэта хутчэй нейкія, магчыма, рэфлексіі, уражанні. Часта я проста з дапамогай мовы і вобразаў, актуальнымі мовай і вобразамі 19 стагоддзя расказваю тое, што перажывалася мной, ці я бачыў, як перажывалася ў цяпершчыну. Часам гэта проста, як бы такія рэфлексіі, эмацыйныя. Хутчэй гэта нейкая такая эмацыйная водгук на все гэта. Гісторыя паўтараецца ўвесь час. Мы ходзім, калі не па коле, то прынамсі па спіралі, хай сабе там, нюансы мяняюцца, але рух гэта нейкі такі з паўторам, нейкае вечнае вяртанне ёсць. В прынцыпе, вось тое, што сітуацыі ў нечым запаралеліліся, так, яно нават ужо і не пужае, ужо і не здзіўляе. Як бы ты проста, як назіральнік ужо просто за гэтым, і вось я як нейкі апавядальнік вечнай гісторыі, як бы, то есть ізноў жа аналагічныя рэчы адбываюцца і не толькі ў Беларусі, і не толькі ў гэтыя часы, такія нейкія этапныя штукі, а плюс гэта ж таксама все звязана з чалавек, як ён круціцца, куды яго можа закінуць. То есть это таксама вечныя тэмы. Просто прапушчаныя праз мяне асабіста, таму як бы натуральна, што на іх там мой злепак, вось і ўсё, то есть это праз маю прызму. Тое, што у вас няма запісаў, гэта проста яшчэ не адбыліся запісы, ці гэта некая прынцыповая пазіцыя? І соцсетак. Сэнс у тым, што сапраўды у першую чаргу нам трэба было ўсё сачыніць. Мы для сябе нейкія дэма-запісы рабілі для того, каб не забываць свае партыі, можна было потым дома пазаймацца, там, умоўна кажучы, бок, і каб ацаніць аранжыроўкі збоку. Але натуральна, што хочацца зрабіць проста нармальны якасны запіс, зрабіць гэта альбомам, каб гэта все ж таки не прападала, таму што на чыста жывых невядома, як бы гурт «Філаматы» гэта ніхто не ведае, якія ў яго перспектывы ці што, як бы наколькі ён жывучы, наколькі гэта будзе жывы лайв-праект, менавіта у плане канцэртовым праектам. Як складзецца ягоная гісторыя, як бы мы, в прынцыпе, даволі сур'ёзна, у нас ніякіх канкрэтных дамоўленасцяў няма, што мы будзем далей рабіць. Але хацелася б альбом дакладна запісаць, і ўжо тады якасна, нармальна, каб ён быў, каб можна было яго паказваць, хваліцца всім і все такое. Хацеў спытаць пра ўражанне ад прэзентацыі, вось асабіста для цябе. Як гэта прайшло з іншай праграмай, не з сіндромом самазванца, вось з «Філаматамі»? Насамрэч, за гэты час мы з хлопцамі сыграліся, і як бы, мне здаецца, іх тут зараз няма, як бы, але я думаю, што яны пацвердзяць, мы ўжо камфортна сябе адчуваем, ужо сапраўды
сыграліся, ну слухайце, сачыніць там 35-40 хвілін музыкі разам, а не па загадзе. Адзін все прыдумаў, напісаў ноты, все астатнія сыгралі. Ну, гэта ж як бы інтымны працэс, насамрэч. Гэта заўсёды пра настрой, гэта заўсёды пра атмасферу, гэта заўсёды пра ўзаемны пошук нейкі, вывучэнне магчымасцяў аднаго. Таму гэта, мне здаецца, нас так неяк аб'яднала, і таму такая праграма сыграная, таму з імі комфортна, безумоўна, стаяць на адной сцэне і граць, ну, класна. То бок гэта кайфова, слухайце. Ну, все ж это былі маленькімі, мечталі, выйшаў на сцэну, па гітары брянкнул, все шуміць, гудзіць, клас, у мікрафон штосьці крычыш, зашибісь. А яшчэ калі людзі прыйшлі, пляскаюць у ладкі, все. Ну, рок. Ну, все, шчаслівы чалавек. Вось ты кажаш, што гісторыя развіваецца па спіралі. Як ты думаеш, як бы справа філаматаў магла бы існаваць у цяперашніх умовах? Ну, сэнс у тым, што все гэтыя рэчы, нейкія супольнасці людзей, яны і існуюць. Гэта усе любыя нізавыя ініцыятывы, якія паўстаюць, акурат тут ужо прагучала слова, энтузіазм, ідэя, натхнення. Гэта ж все ёсць тут і цяпер у любой кропцы свету. Пачнем з гэтага. І не толькі ў самой Беларусі, і не толькі за межамі Беларусі, сярод беларусаў, якія выехалі. Гэта все існуе. Зразумела, што вельмі часта так складаецца, што разгарнуцца часам не даюць. І дагэтуль все існуе, як бы там, дзе ёсць некалькі людзей апантаных, закаханых у нейкую справу, якія ў штосьці вераць, а не проста знявераныя цынікі і так далей, заўсёды паўстае штосьці цікавае. Яны заўсёды прыдумаюць форму існавання, форму прасоўвання ідэй, каштоўнасцяў і ці проста баўлення прыгожа і цікавага свайго ўласнага часу, пражывання супольнага жыцця. Таму все гэта жывое і існуе, просто, да, яно іначай называецца, нейкія знаходзяць, можа быць, часам больш хітрыя, больш падпольныя нейкія формы. Хаця і зноў жа, яны ж таксама былі нездарма. Філаматы былі таемным таварыствам. То бок яны былі такой супольнасцю больш закрытай. І все, што было вынікам нейкіх іхных пастулатаў філасофскіх ці нейка прынцыповага бачання жыцця, яны, калі выносілі гэта на вонкі, па сутнасці былі такімі праваднікамі пэўных ідэяў, сярод якіх было там навука, адукацыя, асветніцтва, нейкія такія ўзвышаныя вельмі рэчы. Все тое самае, што зараз можна было б назваць там правы чалавека, чалавечая годнасць. Гендерное равенство. Да, то есть адэкватны, просто нармальны набор адэкватных поглядаў. І не больш за тое. Насамрэч мы все весь час вакол гэтага ж і жывем. І просто хочам, каб усім было добра. Як бы па вялікім рахунку. То есть мне здаецца, што і зараз гэта все таксама мае месца. Да, нават у складаных умовах людзі знаходзяць. Да, часам як бы трошки цішэй, часам без гучных заяваў і допісаў у соцсетках, як бы, але рэчы робяцца, таму што людзі адзін з адным знаходзяць месца, дзе пагаварыць, дзе штосьці стварыць. Ад мяне апошняе пытанне ёсць да цябе, Уладзь, пра выклікі эміграцыйныя. З чым ты зараз сутыкаешся як музыка альбо як творчы чалавек, пераехаўшы у другую краіну? Не, ну натуральна, першае, што гэта як бы страта кантакту. У Менску ты плаваеш як рыбка. Ну, калі ты ўжо проста адным і тым ж займаешся даволі доўга, неважна, просто чисто по часе назбірваюцца контакты, назбірваецца нейкая інфармацыя, і ты разумееш банальныя рэчы. Ад пляцовак, дзе можна выступіць, да контактаў, каму можна пазваніць, да студый, куды можна звярнуцца, да, не ведаю, месца, дзе можна парэпетаваць. То педаль можа перапаяць. Да, это натуральна. Это, дарэчы, вельмі важна. Натуральна, што раз, як бы гэтыя ўсе пытанні будуць паўставаць, і кожны раз на іх будзе траціцца значна больш часу, і пагатоў Варшава горад вялікі, і уласна польская супольнасць музычная, яна ўж там жыве, я ёй увогуле і не патрэбны, яна мяне і не чакае, у іх там свае героі, і нават на ўзроўні там нейкага свайго андэграунднага двіжа, там ніхто нікога не чакае, все всім займаюцца, все нішы занятыя, всім добра. Ты ж не скажеш:
у мяне новы праект, я з гурта Тонкі Ход. У Менску гэта працавала. Нейкія там напрацоўкі твае папярэднія маглі табе дапамагчы, напрыклад, зацікавіць кагосьці тым, што ты цяпер робіш, да, ці яшчэ штосьці. То есть гэтага тут цалкам няма, ну, застаецца спадзявацца толькі на, уласна, беларусаў. Іх, в прынцыпе, немало там, безумоўна. І гэта класна, і сапраўды вось нават наш той же дэбютны канцэрт, который па сутнасці адбыўся ў Варшаве, бальшыня аўдыторыі там былі беларусы. Хаця насамрэч немногія зналі, даволі шмат было там моладзі, таких маладзейшых людзей, якія можа і Тонкі Ход увогуле не зналі, і як бы ўспрымалі гэта все, прыйшлі на іншыя гурты, там на які-нибудь сербскі нож, пакалбасілись под індустрыяльны постпанк, што гэта было, не ведаю. Потым просто засталіся, а тут і мы. І яны такія, о, прикольно, хто это, не ведаем. Вось, і гэта таксама класна, што нейкая такая ёсць свежая аўдыторыя, і сярод беларусаў яе можна, карацей, ёсць яшчэ куды пранікнуць, але все роўна хочацца, канешне, выходзіць за межы выключнай мігрантскай супольнасці, тому што, ну, не ведаю, мне здаецца, што вельмі доўга на гэтым не ўедзеш. Ну і, в прынцыпе, цікавей заўсёды. Я ўвогуле адкрыты да ўсяго, але, ізноў жа, як это сказаць, як это абвесціць, каб пачулі, што я адкрыты, як пазваць усіх, ну, не ведаю, прыходзіце. Адчыніць окно і крычаць кожную гадзіну. Ну, так, да. Як бы смешна, як бы я не ведаю, як гэта робіцца, это праўда. Менеджмента ніякага няма. Вот, ну, якую сторыс я запосціў, такая і будзе. Нічога лепшага няма. Таму, ну, з гэтага і зыходзім, як бы нейкія жаданні ёсць. Ну, я веру ў тое, што калі ты пасылаеш, не ведаю, у космас, што ты гатовы, ну, штосьці прыляціць калі-небудзь. Ну, нейк натуральна мусіць скласціся, напэўна. А так, сярод выклікаў вельмі шмат банальных, сапраўды, побытавых штук. Музыканту што трэба? Як і мастаку. Трэба майстэрня. Трэба сваё месца для рэпетыцыі. Я ўсім хаджу і ную, ва ўсіх запытваю, вось, класна, мы сядзім вот у студыі длины волны, вось радуйся за людзей, калі ў іх ёсць месца, яны могуць прыйсці, пазаймацца музыкай, натхніцца. Пайшло, іграеш, не пайшло, сидзіш на канапе, хоць спіш, хоць пайшоў у краму пагуляй. Ніхто ця не падганяе ў шыю, ўжо не залятаюць потныя мужики, металюгі, которые крычаць, у тебя закончыўся час, там, нічога. Вось, нейкіх таких вот банальных асноваў для творчасці, можа быць, трохі не хапае, хацелася б таксама, да, для пэўнасці мець такое. Калі закрыюцца нейкія такія рэчы, мне здаецца, што будзе просто больш сіл, будзе больш магчымасці траціць энергію, як бы, акурат на мэтанакіраванае стварэнне. Уже на творчасці канцэрта. Да. Тады яшчэ сайт, такое пытанне, як абстаяць справы з паэзіяй? Ну, як паэту, што рабіць пры прыездзе і ўвогуле, што існуе для паэтаў? Паэту нічога не рабіць. Паэт это горш, чым музыкант. Ну, в сэнсе, паэту трэба ісці на работу. Я скажу так. Такога няма, што ты пішаш. В прынцыпе, з музыкай, калі ты яшчэ там папыжыўся і зыграў канцэрт і 50 квіткоў прадаў, то як бы, можа, і ёсць шанец нейкі на адзін паход у бедронку штосьці атрымаць. А тое, што ты напісаў верш, гэта такое, як бы, это табе ніяк не дапаможа. Але агулам гэта ў кожнага індывідуальна, і я, ў прынцыпе, вось таксама, што быў літаратурны фестываль «Вершы на асфальце», там сустрэўся з многімі, каго вельмі даўно не бачыў, тому што хтосьці жыве ў Вільні. Былі людзі, якія прыехалі з Беларусі, быў рады пабачыцца з іншых гарадоў Польшчы, напрыклад. Кожны па-рознаму. Дык гэта як і любога чалавека. Калі гэта не было тваёй марай, напрыклад, ёсць людзі, якія ўсё жыццё там жылі і марылі. Вырвусь с этого, колхоза, уеду, наконец, там, увижу мир, там. Ёсць такое, люди жывуць для того, каб потым кудысьці паехаць, яны імкнуцца, яны ўсё жыццё рыхтуюцца для гэта, не ведаю, едуць, паступаюць в магістратуру, там спрабуюць замацавацца, потым едуць далей, падаюцца на грын-карту всю жизнь, там, выйграюць, там. І яны гэтага прагнуць, да, ім хочацца там навізны, адкрыцця, гэта, так далей. Мне, як турысту, было цікава ездзіць па свеце, але жыць я ніколі не хацеў іншай краіны. І, натуральна, скажем такое, трохі прымусовае выцісканне цябе, калі ты не хочаш з'язджаць, і любога
чалавека, яно, псуе настрой, просто, гадка, і выбівае з каляіны любога. Паэт ты ці не паэт, каму лёгка, нікому не лёгка, і паэту не лёгка. Адзінае можа быць, там лішні раз паэт можа не ў сабе гэта трымаць, можа зможа зэканоміць на псіхолагу, там напіша, выразіць гэта нейкім чынам, пракрычыць у нейкіх сваіх тэкстах, і яму можа лягчэй будзе. А можа іншаму чалавеку, які не займаецца пісаннем, там нават дзённіка, можа наадварот будзе дзесьці і цяжэй, таму што трэба все это перажываць, нікаму не паскардзішся. Можа за півам у бары выгаварыцца, там нешта такое. Так што мы все в аднолькавых умовах. Насамрэч, усім цяжка, таму больш скардзіцца, што ой, у мяне такая душа ранімая паэта, больш ранімая, чым у цябе, там, не ведаю. Таму што паэтычна. Это ж, все смешна. Дзякую, Ладзь, за размову. Дзякуй за запрашэнне. Дзякуй вялікі. Вы слухалі падкаст «Атожылкі няскоранай дубровы» ад асветніцкага парталу Будзьма.орг. У гасцях першага эпізоду быў паэт і музыка Уладзь Лянкевіч. Подписывайтесь на нас на тых сервисах, дзе вы слухаеце падкасты, каб не прапусціць новыя серыі. Будзьма на сувязі.